Вітаю, дорогие сябры, усіх імем нашага збаўцы Ісуса Христа. Шалом, мир вам. І тэмай сённяшняй казані будзе «Я ёсць хлеб жыцця». «Я ёсць хлеб жыцця». І гэта мы ведаем адкуль. Гэта з Яна. Паводле Яна дабравесці. А Ісус сказаў ім: «Я ёсць хлеб жыцця, хто прыходзіць да мяне, не будзе галодны, і хто верыць у мяне, не спрагнецца ніколі». І што я хочу сказаць? Там за гэтымі словамі «я ёсць хлеб жыцця», «я ёсць эго эймі» па-грэцкі, на старажытна-грэцкай мове. І такіх эго эймі у дабравесці паводле Яна 7. І плюс 8 гэта ў адкрыцці. І там, дзе эго-эймі стаіць, бачым, у сёмухі вось такія пераклады. «Я ёсць хлеб жыцця», а потым ёсць, няма такога слова, «я пастар добрый». Но граматыка і правілы ужывання есть для беларускай мовы зусім іншыя, чым для еўрапейскіх моваў. Итак, я дзвер, я пастар добры, я воскресення і жыццё, я шлях і праўда і жыццё, я лаза, а вы галіны. А таксама ў адкрыцці «Я ёсць альфа і омега», першы і апошні. А ўсё гэта «я ёсць» эго эймі старажытнагрэцкае увасходзіць куда? Ну, конечно, тое, што нам чытаў пастар тут, гэта ўсё восходзіць да выхада 3-го раздзелу. Конечно ж, мы глядзім і бачым там вось такія словы. Бог сказал Моисею: «Я сутный». «Я сутный». И сказал: «Так скажи сынам Израилевым, сутный послал мяне да вас». И мы пораўняем с тым урыўкам з Яна, 6 раздзел. А Иисус сказал: «Я ёсць хлеб жыцця». Ну, не пасуе трошечки, да? Розныя. Я хочу сказать, что я не знайшоў перакладаў, якія былі бы так конкретно в гэтай справе так зроблены, як зрабілі ў сінадальным перакладзе на расійскую мову. Яны зрабілі вельмі цікавыя рэчы. І паглядзіце, вось там далей ідзе сінадальны пераклад, і тут написано: «Бог сказал Моисею: я есмь сущий». І паглядзіце, што записано у Яна. Иисус же сказал им: «Я есмь». «Я есмь». Ну, быццам бы нічога, аніякай ролі не іграе гэта, але не трэба спяшацца. Таму што насамрэч гэта вельмі складана перакласці, таму што у габрэйскай мове выхад 3 раздзел, калі Бог кажа пра, Моисей пытаецца пра імя ягонае, ён кажа вось такія словы, як тут написано. Я не магу добра чытаць па-габрэйскі на іврыце, но штосьці такое: Яхве, Ашер, Яхве. Яхве, Ашер, а Ашер гэта які? Гучыць там, прыкладна так: я ёсць, які ёсць. Я ёсць, які ёсць. Двойчы ёсць гучыць. Гэта згублена ў перакладах, больш-менш, канешне ж, вельмі добра зроблена ў Васіля Сёмухі. Я ёсць сутны. А, тут і няма. Я сутны. Зноў няма гэтага. Вось гэтая чортачка замест гэтага ёсць. І, і што, скажаце вы? Так пераклалі, так напісалі, так зрабілі і гэтак далей. Ці мае гэта значэнне якое-небудзь? А мае. І вось чаму? Таму што ўсё тое, што эго-эймі, гэта старажытнагрэцкая мова. І гэта пераклад слоў Хрыста на старажытнагрэцкую мову. Евангелісты перакладалі, таму што Христос размаўляў арамейскую мовою. На арамейскай мове. А арамейская мова это належыць да групы сяміцкіх моваў. А сяміцкія мовы, амаль што тое ж самае, што і іврыт. Больш за тое, некаторыя кнігі Старога Запавета напісаны на арамейскую мову. Гэта Даніил, там 2 ці 3 раздзела, і Езра, штосьці яшчэ. Справа ў тым, што папробуем убачыць, як гэта адбывалася. Христос кажа не эго-эймі хлеб жизни, хлеб жыцця, а ён кажа на арамейскай мове, ён кажа: «Я Яхве хлеб жыцця».
Разумеете? И что-то адбываецца, а Яхве Господь. І что-то адбываецца з людзьмі. І чаму я звярнуўся да сінадальнага пераклада? Таму што нават гэтыя словы «есмь» яны не ўжываліся в рускай, расійскай мове ў сярэдзіне 19 стагоддзя, толькі ў некім біблейскім сэнсе, таму што гэтае слово прыйшло з царкоўна-славянскай мовы, не з расійскай мовы, царкоўна-славянскай, а ў царкоўна-славянскую прыйшло з балгарскай мовы. І я разумею, што перакладчыкі, якія рабілі сінадальны пераклад, яны шукалі выйсце, як зрабіць так, каб людзі, якія чыталі Яна, эго эймі я ёсць, маглі нейкім чынам сувязаць гэта з выхадам 3 раздзелам, таму што насамрэч Христос говорит не просто «я хлеб», а ён кажа «я Яхве хлеб, я Господь хлеб жыцця». Ну, так разумели юдеи. И перакладчыкі зрабілі такі намаганні, каб нейкім чынам данесці гэта да людзей. Дык вось, што адчувалі сябе юдэі, калі яны пачулі ад Хрыста такія словы «Я Яхве хлеб жыцця», «Я ёсць хлеб жыцця». Хто мог сказаць гэтыя словы? І ці нейкі нахабны самазванец, ці Бог. Але справа ў тым, што тыя большасць юдэяў, якія былі там, яны глядзелі на ўсё праз прызму свайго разумення, а іхняе разуменне было плотскім, недухоўным. Яны на ўсё глядзелі вачыма матэрыяльнымі. І вось што яны кажуць Хрысту. Бацькі нашыя ели ману ў пустыні, як напісана, хлеб з неба даў ім есць. А ты, Ісус, а ты даш нам есці? А ты накорміш нас? А ты узначаліш народ, каб асвабодзіць ад рымскай імперыі? А ты прывядзеш да росквіту нацыю нашую? Яны на ўсё глядзелі матэрыяльнымі вачыма. А на нашым стале заўсёды будзе хлеб? Ці не? Яны думалі такім чынам. Таму што ўсё матэрыяльнае. Яны думаюць матэрыяльнымі зямнымі катэгорыямі. І, на жаль, сёння шмат цэркваў, дзе вучаць матэрыяльнаму, а не духоўнаму. Шмат грошай, здароўе. Гэта ўсё матэрыяльнае. Што яшчэ? Ровер, поспехи, кватэра, слава, ўсё. А Христос папярэджвае і кажа ім, сказаў ім, праўду кажу вам, не Майсей даў вам хлеб з нябёсаў, а Отец мой дае вам сапраўдны хлеб з нябёсаў. Вы не пра тое думаеце. Вы думаеце пра зямное, а трэба думаць пра духоўнае. Бо за духоўным стаіць жыццё вечнае, а за матэрыяльным што наша жизнь? Пар, які з'яўляецца на кароткі час. І перад вачыма маім заўсёды зарысоўка такая, малюнак такі, як раней чайнік ставілі на кірагаз, і агонь вельмі такой гарачы там быў. І калі закіпала вада, кіпень падымаў гэтай пар, крышка, бах, хлопала, і воблачка пара на кароткі час. І Якаў кажа, жыццё нашае, пар, які прыходзіць на кароткі час. Што гэта 70-80 гадоў параўнанні з вечнасцю? Гэта нішто, зусім нішто. Гэта пар, які з'явіўся і знік адразу ж. І Христос кажа, ребята, ёсць хлеб, а ёсць ісцінны хлеб. Ёсць жыццё, вось гэтай пар, а ёсць ісціннае жыццё, сапраўднае жыццё, духоўнае жыццё, яно вечнае. І чаго вы чапляетесь за гэтае часовае жыццё? Павел папярэджваў хрысціян і пісаў, што калі мы толькі ў гэтым жыцці спадзяемся на Хрыста, дык мы нешчасней за ўсіх чалавекаў, нешчасней за ўсіх людзей. Калі толькі ў гэтым жыцці спадзяемся на Хрыста, таму што Ён адкрывае нам будучыню, якая не мае аніякага канца.
Так, хлеб, конечно ж. І Христос папярэджвае: дбайце не пра ежу, дбайце не пра ежу прахлую, а пра ежу, што застаецца на жыццё вечнае. Вось што галоўнае. І для гэтага мы имеем тыя гады, якія даў нам Гасподзь, каб мы спазналі Хрыста, каб мы уверовали ў Яго. І дзякуючы Богу, які прывёў нас да сябе, мы маем гэтае жыццё, што застаецца на жыццё вечнае, якую дасць вам Сын чалавечы, бо на Яго паклаў пячатку сваю Айцец Бог. Таму словы «Я ёсць хлеб жыцця», павінны былі быць зразумелымі для слухачоў, калі Христос звяртаўся да іх. І чаму яны не разумеюць? Прычым не толькі яны не разумеюць і нашы сучаснікі, таму што мы, як я ўжо казаў, мы імкнемся думаць пра ўсё ў матэрыяльным плане, у матэрыяльным. А тыя словы, якія здесь і цяпер, тут і цяпер, такія папулярныя, здесь і сейчас, тут і цяпер, яны слушныя, але толькі ў сэнсе жыцця вечнага і выратавання нашага. Прыйсці да Хрыста тут і сейчас. Складваецца ўражанне такое, што людзі лічаць тое, што гэты свет вакол нас, гэта ўсё. Больш нічога не патрэбнае. Не, гэта памылка. Гэта памылка, таму што гэты свет пройдзе, яго не будзе. І нам цяжка апераваць паняццямі душы і вечнасці, таму што мы маем пачатак. Таму цяжка, канешне ж, цяжка. Горш за ўсё, што нас гэтаму не вучаць, нават у царкве ці ў царквах. Не вучаць гэтаму. А трэба, канешне ж, трэба вучыць бачыць за ўсім духоўнае. Мы настолькі абмежаваныя ў сваім мысленні, а нашы гарызонты настолькі вузкія, што відавочнае уходзіць з нас, выскільзвае ад нас. Тым не менш, Христос кажа: «Я ёсць хлеб жыцця». А што ёсць хлебам у звычайным сэнсе? Што ёсць хлебам? Па-першае, хлеб – гэта ежа, і гэта добра. Хлеб – гэта добра. Гэта добра. А Евангелие? Як перакладаецца Евангелие? Добрая вестка. Паглядзіце, хлеб жыцця – гэта добра, хлеб добра, і Евангелие добра. Добра вестка. Вось такія паралелі могуць быць. Гэта добрая навіна, канешне же. Я ёсць хлеб, гэта нешта добрае і неабходнае чалавеку, неабходнае для жыцця. Тут, у гэтым свеце, той хлеб, які мы ўжываем, а ён кажа пра хлеб духоўны, які можа дараваць усе нашы грахі і даць жыццё вечнае. Размова ідзе, Христос мовіць нам аб новым жыцці, о том, што мы маем магчымасць мець гэтае жыццё новае, новы светапогляд, новы характар. Мы можам атрымаць уладу над грахом, і мы можам здабыць мір з Богам. Усё пра гэта ён і кажа нам. Таксама, канешне же, упэўнасць будучыні. Упэўнасць будучыні. Гэта неверагодна. Неверагодна. У нашы часы, асабліва, калі мы не ведаем, ці пачнецца гэтая вайна, ядерная вайна, упэўненасць будучыні. Гэта, канешне же, каштоўныя рэчы. І яшчэ для мяне зарэзервана месца на нябёсах. Падзякуем Спадара за гэтае. Гэта ёсць добрая вестка. А яшчэ хлеб, даступны кожнаму, і багатаму, і беднаму. Гэта не амары, гэта не вустрыцы, нават не крэветкі. Гэта хлеб. Кожны, і багаты, і бедны, можа працягнуць руку і ўзяць хлеб. Я памятаю часы, калі хлеб у сталовых нічога не каштаваў, і вот так раскладывалі на сталах. Мабыць, хто памятае? Так, памятаеце, конечно, добра. Я памятаю такая змалёўка з дзяцінства. Гэта горад Хабаровск. Мне 4 гады.
І матуля вядзе мяне кудысьці там побач з педагагічным інстытутам. І вось бах, помнік. І я гляжу, такой незвычайны дядька на ім стаіць, такі весь у кучарашках і з бакенбардамі. Я говорю, ма, хто гэта? А яна кажа, гэта Пушкін. А хто Пушкін? Пушкін паэт. Ну і мы заходзім у сталоўку, там студэнцкая сталоўка такая. Заходзім туды, я гляжу, сядзіць. Такі кучаравы з бакенбардамі. Мама, Пушкін! Мама, Пушкін! А яна кажа, не, сынок, гэта стиляга, студэнт, стиляга. А ён сядзіць, бярэ хлеб гэтай, макае ў гарчыцу, там з гарчыцай, бо без гарчыцы шмат не з'еш. І ўсё, і туды, і ест, і ест. Но гэта такая трошки жарт, не жарт, ну, ўспамін з дзяцінства. І мне было 4 гады, але гэта картинка перад вачыма маімі, як убачыў гэтага Пушкіна. Ну так, хлеб для ўсіх, і ён даступны для кожнага. Як і Евангелие. Евангелие таксама даступна для кожнага. І Евангелие гэта не тое, што трэба чакаць гадамі. Вось мы уже там напрыканцы чакаем, хутенька пенсія павінна быць, а тут бац рэформа, яшчэ чакаем, адсунулі, і яшчэ чакаем, ну потым атрымліваем усё. Ці ў дзяцінстве чакаем паўнагоддзя, чакаем, калі яно прыйдзе. Не, Евангелие вось, яно, во, працягнуў руку, вось, Христос побач з намі, заўсёды. І он ёсць хлеб жыцця. Хлеб жыцця. І Христос абяцае нам, паглядзіце, якія добрыя словы. Усё, што дае мне Айцец, да мяне прыйдзе. І таго, хто прыходзіць да мяне, не выганю прэч. Не трэба нічога з сабой несці, нічога. Прыйсці Христу, як ты ёсць, прыйсці проста. Христос, я грэшнік, даруй мне грахі маі. Даруй, калі ласка, я веру, што ты есть Сын Божы. Не трэба нічога несці з сабой. І ён не прагоні прэч. І якія б грахі не былі ў цябе за спіною тваёю, ён прыме абавязкова. Ён так кажа, таго, хто прыходзіць да мяне, не выганю прэч. І чаму? 40-й верш. Воля таго, хто паслаў мяне, ёсць тая, каб кожны, хто бачыць Сына і верыць у Яго, меў жыццё вечнае, і я воскрэшу Яго ў апошні дзень, кажа Христос. Гэта словы, гэта праўда, таму што гэтыя словы кажа Яхве. Бог. Господь. Таму што Христос і ёсць Господам. Так, хлеб гэта добра, і хлеб даступны. Але ў ім няма аніякага сэнсу, калі мы не прымаем яго. Яго трэба прыняць. Ніхто за вас не наесца. Калі я галодны, колькі б хлеба вы не елі, я застануся галодным. Таму што мне трэба. І кожны мае прыняць Хрыста сам. Толькі ён. Кожны робіць гэта для сябе сам. Мы ем хлеб, і ён насычае, але мы не можам нічога дадаць да гэтага насычэння. Хлеб можа, мы не. Бог можа дараваць нашы грахі, і ён даруе нашы грахі. Але мы дадаць да гэтага нічога не можам. Мы не можам прынесці нашы добрыя ўчынкі, таму што нашыя добрыя ўчынкі? Што наша праведнасць? Праведнасць наша, як запэцканая вопратка. І што мы прынясем яму? Шкарпэткі свае? Ці што? Я не ведаю. Разумееце, што мы можам прынясці? Не, ён так дае хлеб гэты. Бяры. І яшчэ хлеб з'яўляецца выявай прастаты Хрыста. Ён просты. Ён стаўся чалавекам. Бог, творца ўсяго бачнага і небачнага, стаўся чалавекам, але нарадзіўся не ў царскай сям'і, не ў палацах нейкіх, у беднасці просты. Просты як хлеб у беднасці. У прастаце прыйшоў у гэты свет. І гэта дзіва дзіўнае. Творца усяго бачнага і небачнага. Прыйшоў, каб стацца чалавекам, простым чалавекам. Простым. Не князём, не графам,
не царом, конечно ж царом, але царство ягонае не ад зямлі, не ад гэтага свету. І калі ён прыйшоў, ён асабіста ведаў усіх, дзеля каго прыйшоў. Ён кожнага з вас ведаў, калі вы верыце ў яго. Ці паверыце, а калі не, дык па-за бартом. І хлеб жыцця, канешне ж, хлеб жыцця. І ён ламімы хлеб нагадвае нам, што пакуты нашага збаўцы за нашы грахі. Але ён не толькі хлеб жыцця, ён жывы хлеб. Ён пасля воскрэсення свайго з'яўляўся на працягу 40 дзён людзям у Іерусаліме, і яго бачылі. А потым узнёсся на нябёсы і сядзіць праваруч Бога Айца. І там сведчыць, пра што сведчыць? Пра нас. Сведчыць пра нас, што мы яго дзеці, што мы сябры ягоныя. І што ён памёр канкрэтна за кожнага з вас. Ён узнёсся на нябёсы, каб быць праваруч Бога Айца. Жывы хлеб, вечна жывы, быў жывы, ёсць жывы, першынец з памерлых. І ён падрыхтаваў нам гэтыя кватэркі там на нябёсах і чакае, калі мы прыйдзем да яго, далучымся. Слава яму, нашаму вялікаму Богу, Айцу, Сыну, Святому Духу. Аминь.